Так. Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, я ледь не спознился на сустрэчу з вами. А все за того, что годинник сапсаваўся. Что з ім такое? Зараз паспрабую разобраться. Так, о, может тут подкрутить трошки. О, и ён зноў запрацуе. Зараз. Ага, вось яно что. Так. Угу. Привітання, дядулечка Добродей. Добрый вечер, Бусличек. Дядулечка, вы мне допоможете? О, а что здарылася ў сябе? Машинка. Ага, бачу, что машинка даволі пригожая. Мы с сябрами завтра домовились гонки наладить, а с моей машинкой нечто не тое. Ага, зламалася? Трошки не едь и усё. Ага, так. Ой, нічого страшного, Бусличек. Тут треба трошки мацней колы прикрутить. И усё? И усё, и будет твоя машинка на гонцы самой першей. О! Дядулечка, прикрутите? Ой, я тут пачаў гадзіннікам разбираться. За яго ледь калыханку не пропустил. Трэба яго наладить. Ага. Ну, коли ласка. Ой, Буслик, слухай, может, ты сам отремонтуешь свою машинку, а я тебе отвертку дам, а? Сам? А чаму не? Паспрабуй. А я пакуль пашукаю спружынку для гадзінніка, яна недзе ў мяне ёсць. А ты, сядай за стол, вот так, и крути. Давай. А у які бок крутить отвертку, дядулечка? Уяві, як крутится стрелка гадзінніка, у такі бок і круці. Дякую, я паспрабую. Ага. А калі у мяне не атрымаецца? Я табе дапамагу. Паспрабую. Я так хвалююся. Так. Угу. Ух ты! Атрымліваецца! Трэба добра машынку агледзець. Можа, яшчэ што падкручу. Так. Вось. Яна працуе. Нічога складанага. Я сам адрамантаваў машынку. Ага, вось, так. Ну, як справы, Буслик? Усё атрымалася. Ага. Давайте я і вам дапамагу. У мяне цудоўна атрымліваецца усё прыкручваць адверткай. Ой, я гляджу, усё ў твоих руках гарыць. Дакладней, усё гарыць у твоих крыльцах. Ой! Што вы такое прыдумалі, дзядулечка? Нічога ў мяне не гарыць. Не пужайся. Гарыць у яго ў руках, так кажуць пра добрага майстра, у якого ўсё цудоўна атрымліваецца. Ой, а я ўжо падумаў, што за мяне пажар распачаўся. Ой-ой-очки, што прыдумаў? Просто ты майстар на ўсе рукі. На ўсе крыльцы. О, паспрабаваў, і ўсё атрымалася. І без дзядулі Добрадзея справіўся. Вы, дзядулечка, просто мне добра ўсё растлумачылі. У які бок адвертку круціць? Я ўявіў стрэлку гадзінніка і стаў закручваць. Ой, малайчына, Буслик, ловіш усё на ляту. Ой, што гэта са мной? Я пачаў усё на ляту лавіць. Ой, усё без перабору лавіць не трэба. І мне так здаецца. Ось, трэба лавіць веды, упітваць карысную інфармацыю і ёй карыстацца. Цяпер зразумеў. Ага. Я стараюся ўсё запамінаць, што вы мне гаворыце, і ні на што не забывацца. І ты бачыш, як табе самому прыемна, што ты такі маленькі і сам адрамантаваў цацку. Ага, і ніхто мне не дапамагаў. Я толькі вашы парады паслухаў, паспрабаваў, і ўсё атрымалася. Малайчына, і не пабаяўся ўзяцца за справу? А чаго справы баяцца? Я цяпер і вам, дзядулечка, магу дапамагчы. Дзякуй, Буслічак, разам мы хутчэй справімся. Адна галава добра, а дзве лепш. Так.
Показывайте, что и где крутить. Ага, давай разбираться, майстра. Так, здається, ось тут треба спружинку замянить. Я якраз знайшов. Так, бери отвертку, будем ремонт робити. Які ми цудовні майстри! У наших руках усьо горить. Ой, наші глядачі давно вже чекають мультфільм. Ой, куферах чароўны, калі ласка, покажи цікавую казку. Ну вось, і мультик поглядели, і годинник адрамантавалі. Золотые руки. Так, а что нам показывает годинник? Что надышаў час мыть тварыкі, чысціць зубки, ды класціся спать. Дороженькие, доброй ночи. Вочки закрываются, сны казки починаются. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.